С тобою радость натхнення, свету не отдали на здек, не вымольвали на коленях, не зважали на блазнов смех. Мне и тебе пошестило скемить ни от рамонтом, ни кривей, не подписывать с дьябловым племем угод на продаж души своей. Нам с тобой не куплять индульгенции, да не быть у сонме святых, бухтах билища, у жарсти сердцы, у нас дольных да молодых. Не звядемся, не зеникнем, не сгинем, хай зрыт час боль выторгвая крык. Однак покуль доносятся у шпины брек собачий, гадючий сык, значит, выбор был недаремным, хоть за распаленных уснов моих, ты на волю им, конечно, словом спеву, альбо быцем опошни пустых. Дедов разложистый сад, шодры у пару уроджаю, потрущи любую наугад, даль бог поумяхи назбираешь, не покинуть ничего себе, дарешты поделятся с нами, а яблоки у звялой траве прожитыми рдеют годами за бескорыслевый чин. Яблони у часу осташу боли не ведаю чин, хоть увагой отдячу порепаная кора. Кольки под ею есть колцов, кольки сивер вас докарал, что шлюбом бралися с солнцем, кольки птушиных чарот у вырой проплыли над вами, вы ж у свое наадворот урастали глыбей коронями, кап нас пасля наталять соком живильным з нетров, силы нам дать одолять житевых дорог километры, коли по якой верште з нас кожны одорыць свет плодом. Под ноги яблок взлетел яшчэ одним выспелым годом. Шуганул мое вогнище ветер, разьму ветразем золотым, инших скарбов нема, але верьте, я пришел в гэты свет не пустым. Не плятуся жабрачую торбой скрозь ошерной ночи жуду, со стажарами слов и аккордов, як с походнею зыркой иду, да усіх тых, чие сердце морок, быть апельцы здолеў згасить, кому дапамагчы зноў разгорыць, кого гневным огнем опалить, за их душу остыглые прыски, нібы знички утоптаные у брут. Хоть и сам, что дня, як у чистцы, полымем неутаймоўным гару, и у вышынь трапяткія жарынкі адлятаюць один и мой спор, бы распаленых песняў радзінкі, бы нашчадкі далёкі зор. Воля, вабяць ветер, далягляд широкі, васількі киваюцца з жытам ля мяжы, а па рэчкі шодра насычае соком, солнце раздобрелое, дык чаму б не жить? У роскоши гэтай ёсць хіба прычыны. Калі знячэлка убачыўшы, не гледзецца не мог, як збіраю ў кветцы пышныя шыпшыны, шёлка на спажыву залаты пылок. Ластаўка гарэза песціцца ў блакіце, там у паўдзень бясхамарны ціша і спакой. Только аніяк не выйдзе далучыцца, не ўзнясуць лятункі, махну на шчасце ёй. Іншая ў нас доля, са двара, ад ганку, сцежкою пралегла ўдалеч, не відаць, і знойдзем супакой астатняга прыстанку на зямлі, дзе выпала жыць нам і кахаць. Проша неба на тваіх далонях, каб жа ўзняцца, ды патолі той глынуць, каб пазбыцца вераду бяссоння і хлапчанём у іхнай засені заснуць,
Аднак да іх ці мала кіляметраў скрозь самоту і паўночны сум, не падобныя да іншых лета і вакзалаў шматгалосы тлум. А пакуль мне толькі застаецца трываць часу і адлегласці на зло, верачы, што небашчэ праліецца, каб напаіць мяне у тваю далонь. Паэзія — гэта нягрэчная пані, да якой у замілаванні заляцаюцца кавалеры, расшаркваюцца па паркеце, схіляючы да ад'юльтэра. Паэзія — гэта вецер, які ўскудлачвае валасы, у рух прыводзячы жорны душы, каб па цяжкім іх вярчэнні быў хлеб будучым пакаленням. Паэзія — кропля слязы, насычаная болем і попелам бамбардаванага сэрца акропаля, якое заходзіцца з шалам паўстанца: не здамся, не здамся, не здамся. Паэзія у буславым клёкаце, на муры сівой князькай вежы, над шнурамі баровых сцежак, што ляжаць на далонях айчыны, як каханая, толькі адзінай, у праменнях ільняных месяцах. Паэзія. Сузіраем сузор'і сур'ёзна, супольна, але кожны з месца свайго уначы. Сусвету майно не пералічыць, калёсы, карона, касцы, Пятроў крэст, Пятровы ключы, гадоў дзённік, будзённы, гадзіннік, хай дзвінькне, калі заблішчыць у вышыні згашанай, адшуканая, нашая зырка, зорка.